Прывітанне, шановныя сябры! Вітаем вас у мястэчке Варняны! Хто не ведае, Варняны знаходзяцца. Гродненская область. Гродненская область, Островецкий район, каля атамнай беларускай электрастанцыі. Каму належалі Варняны адразу, невядома. Але вядома, што праз 6 гадоў, як паміналіся Варняны ў летапісах, вялікі князь Ягайла падараваў гэтае мястэчка Віленскай капітуле. А ці вы ведалі, што такое Віленская капітула? Віленская капітула – высшы савет святароў у Вільні, якія выступалі саветнікамі епіскапа, валодалі шматлікімі землямі і аказвалі вялікую рэлігіёзную і палітычную ўплыў у жыцці Вялікага княжаства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Пасля Віленскай капітулы варнянамі уладарылі Сангайлавы, паны Свірскія, Пронскія, не то чыжы, не то чыжэвічы. Адным словам, адбывалася нейкая блытаніна з гаспадарамі. І гэтая блытаніна адбывалася да таго часу, пакуль і вёску, і маёнтак не набыў Ян Абрамовіч. Калі завітаеце да нас у аграгарадок, то ў цэнтры, дзе я знаходжуся, ёсць стэнды з поўнай інфармацыяй пра наша мястэчка. Амаль 2,5 стагоддзі у Варнянах стаіць Георгіевскі касцёл. Пойдемте поглядим. На жаль, у касцеле зараз ідзе ремонт, і мы не можам паказаць усю прыгажосць яго, але ксёндз Віктар нам дазволіў паказаць вам нешта таямнічае і цікавае. Фундатарам касцёла была Марцыбела Абрамовіч. І па яе загаду яе пахавалі, я так разумею, недзе тут. Дарэчы, за маёй спіной млын, які захаваўся да нашых часоў і который з'яўляецца зараз турыстычным аб'ектам. У Варнянах захаваўся ансамбль архітэктурных пабудоў 19 стагоддзя, які належаў роду Абрамовічай. У канцы 19 стагоддзя на тэрыторыі маёнтка былі цагельня, бровар, млын, піларама, карчма, 18 крам, домікі рамесленнікаў. А сёння на тэрыторыі комплекса вельмі маляўнічыя пейзажы, і мы зараз з вамі бачым башню-альтанку, да якой прагуляемся. На пачатку 19 стагоддзя унук Марцыбелы Абрамовіч, которая пабудавала і палац, і касцёл, гэтыя ўсе будынкі, пакінуў аб сабе харошы напамін. На востраве ён пабудаваў вось гэтую цудоўную вежу ў неагатычным стылі. Хачу звярнуць вашу увагу, што на нашых дзён захаваліся гаспадарчыя пабудовы і рэшткі лядоўні. Акрамя ўсяго, што вы можаце тут пабачыць, на сённяшні дзень у нашым краі ёсць сучасная славутасць беларуская АЭС, якую можаце пабачыць на гарызонце. Паважаныя сябры, запрашаем да нас у госці ў Варняны пабачыць маляўнічыя краявіды.
архітектуру, як заховалася наша спадщина. Чекаємо гості. До зустрічі!